Юбілеем! Юбилею Владимира Короткевича присвячается сказка «Жабки и черепаха». На беразе маленькага ляснога возера Балотца наладзілі канцэрт жабкі. Весела было жабкам, вось яны і спявалі. І тут прыплыла балотная чарапаха. Жыла яна адна, пачула вясёлыя спевы, вылезла на бераг. Жабки, жабки, добрый день! А ты что за чудо-юдо? Ква-ква! Я черепаха. Бачить такое не бачили, чуть гэткое не чули. Значит, не может тебе быть ква-ква! Ды ёсць жа я. І як жа вы добра спяваеце. Паўтарыце, калі ласка, проста салаўі. Можем, можем. Ква! Кума, кума, борщик варила. Ква, ква! Выдатна. Жабкі, жабкі, прыміце мяне ў свой хор. А ты спяваць умеешь? Ква! Не, я слухаць люблю. Так слухай здалёк. Ці прывядзі сястру, якая умее. І яна не умее. Мы, чарапахі, не умеем спяваць. Голасу нам не дадзена. Дык на што ты нам тады? А слухаць вас хто будзе? Хваліць? Нас і так усе чуюць і ўсе хваляць. Ква, ква. І я ціхенька сядзела б ды хваліла. Дык ты, можа, яшчэ нешта ўмееш? Ква, ква. Плаваць умею, ныраць. Гэта і мы умеем, а скакаць умееш? Ква? Не, Нічога ты не ўмееш, а мы яшчэ нясём ікру. Жабурынне. Ква. А я яйкі нясу, вялікія. Фу, яйкі. Ну, паспрабую ўсё ж заспяваць. Ква. Свеціць месячак з гары на глыбокія віры. На шчытах у чарапах сіняе святло гары. Словы ква, ква, нішто сабе, але ж голас. Брррр. Ква, ква. Дык я вам словы, а вы б спявалі. Словы у нас не горшыя. Самі придумали, что варила кума, борщ, борщ, бураки, ква, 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 ква. Добрыя словы, але галасы ў вас лепшыя. І што гэта за шчыты у чарапах, а? А вось тое, што на мне. Гэта карычневая, брыдкая? Ну не. Мы вось якія прыгожыя, зялёныя, бліскучыя. І чаму гэта брыда здаецца шчытом? Ква, ква. Яна цвёрдая. Яна ж ой, ква, жалезная. Ой, цвёрдая, а галавы голасу не мае. Усё роўна, вы мне падабаецеся, спяваеце прыгожа. Железная жаба, ква, ква. А мы мягкие жабки, зеленые, ква, ква. Кожная жывёла розная, а я карысная. И мы корыстные. У тебя голосу нема? Коричневая. А, ква, ква. Жаба у танку. Ква, ква. Пакрыўдзілася бедная чарапаха. Нырнула і паплыла ў пратоку. Што ж, калі ты зялёны і мяккі, трэба лаяць таго, хто карычневы і цвёрды. Дрэнна зрабілі жабы. А вы як лічыце?